Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Аснова бяспекі. У Гомелі абмеркавалі ролю арміі ў стварэнні і ўмацаванні беларускай дзяржавы. Рускай мове дай разгрузку, размаўляй па-беларуску. Сёння дзень роднай мовы. Час праводзіць зіму. Масленічныя гулянні прайшлі на Гомельшчыне. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На Гомельшчыне распачаліся святочныя мерапрыемствы ў гонар дня абаронцаў айчыны. Урачысты мітынг каля вечнага агню на плошчы працы ў Гомелі сабраў кіраўніцтва вобласці і горада, вайскоўцаў, прадстаўнікоў працоўных калектываў, грамадскіх арганізацый і моладзь. Памяць загінуўшых дзеля міру на нашай зямлі ушанавалі хвілінай маўчання. У гонар незабыўнага подзвіга нашых герояў да мемарыяла усклалі вянкі і кветкі. Працягнуліся ўрачыстасці ў абласным грамадска-культурным цэнтры. Вехі гісторыі ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь і дзень сённяшні ў экспанатах выставы. Данная выставка, которая здесь представлена, формировалась не один год и не один месяц. Здесь представлены и собраны различные материалы с различных эпох. С советской эпохи, времен Великой Отечественной войны, со времен Афганистана, Первой мировой войны. То есть различный спектр экспонатов и экспозиций. Урачысты сход аб'яднаў ваенных рэгіёна розных пакаленняў. Іх праца дазваляе Беларусі супрацьстаяць знешнім пагрозам і заставацца мірнай. У адрас военнослужащых самыя шчырыя словы падзякі і віншаванняў. Святочныя мерапрыемствы завяршыліся ўрачыстым канцэртам. Напярэдадні дня абаронцы айчыны ў Гомелі адбыўся семінар на тэму «Роля арміі ў стварэнні і ўмацаванні беларускай дзяржавы». Удзельнікамі сустрэчы сталі прадстаўнікі розных сфер, ад адукацыі да законатворчасці. Абмеркавалі гістарычны шлях беларускай арміі і задачы, якія сёння стаяць перад узброенымі сіламі. Галоўная мэта дыялогу – данесці да шырокай грамадскасці, чаго каштуе мир и спокой Украине. Тема, связанная с вооруженными силами, безусловно, это важный вопрос, особенно в современных условиях, когда идет геополитическая трансформация. И, конечно же, вопросы безопасности, вопросы армии, они стоят, скажем, на повестке дня у фактически всех государств мира, кто хочет сохранить свои страны, кто хочет сохранить мир и стабильность в обществе. С учетом этих вызовов и угроз, с которыми мы сегодня сталкиваемся, это конфликт, который сегодня происходит на Украине. Государство должно на это реагировать, направлять соответствующие средства на решение тех проблем, которые обезопасят жителей нашей страны. Толькі моцная і баяздольная армія з'яўляецца гарантам незалежнасці. Вопыт мінулых гадоў і сучасныя рэаліі пацвярджаюць, узброеныя сілы не проста ваенная моц і бяспека, але і фундамент патрыятычнага выхавання. Патрыятычнаму выхаванню ў нашай краіне асаблівая увага. Ваенна-патрыятычны клуб «Лазурыт» – адзін з тых, што з дзяцінства вучыць маладое пакаленне любіць і абараняць радзіму. Сёння тут адзначаюць 4-ю гадавіну з дня ўтварэння. Падрабязнасці ў матэрыяле Михаила Синицына. Станавіся, раўняйся смірна. Асноўныя каманды страявой падрыхтоўкі. Выхаванцы ваенна-патрыятычнага клуба «Лазурыт» рэагуюць на іх на ўзроўні інстынкту. І размова ідзе не толькі пра хлопцаў. У клубе займаюцца і дзяўчынкі. Узрост ад 11 да 17 гадоў. Аднак гэтая розніца не перашкаджае выхаванцам вывучаць ваеннае рамяство на роўных і будаваць планы на будучыню. Кожны хоча звязаць сваё жыццё з узброенымі сіламі. На данный момент наш клуб насчитывает 88 воспитанников. За 4 полных года своего существования стены нашего клуба покинуло 14 выпускников. Все выпускники поступили в учебные заведения силовых ведомств. Вучэбная праграма «Лазурыта» уключае страявую, агнявую і тактычную падрыхтоўку. Выхаванцы капаюць акопы, асвойваюць прыём рукапашнага бою, займаюцца фізкультурай. Нагрузка, як у дарослых. Аднак, нягледзячы на цяжкасці, падлеткі упэўненыя, што выпрабаванні толькі загартоўваюць і прыносяць шмат карысці. Такие клубы формируют у молодого поколения патриотизм, любовь к родине воспитывают. Также дают вот эту замечательную возможность понять, надо ли оно тебе. Военное дело не для каждого. Его надо любить, им надо жить, иначе будет неприятно. Так в клуб походишь и поймешь, надо оно тебе, не надо.
Я считаю, что от этих клубов очень большая польза. Заняткі клуба праходзяць на базе вайсковай часці, а ў перыяд зімовых і летніх канікулаў тут працуе ваенна-патрыятычны лагер. Школьнікі пражываюць у казарме і ўдзельнічаюць у палявых выездах. На роўных з вайскоўцамі праходзяць службу, спазнаюць усё, што павінен ведаць абаронца айчыны. Молодежь, она нацелена на все эти вопросы патриотические. У них задор, у них инициатива, поэтому их надо просто-напросто направить в то русло, в которое нужно государству, нужно Родине. А Родина и хлопцы, они вместе создадут большую такую сильную, крепкую спайку, которая позволит нашей белорусской земле и дальше жить мирно под немирным небом. По традыцыі, у дзень святкавання дня ўтварэння прайшла цырымонія прынясення клятвы, аналагічная вайсковай прысядзе. У прысутнасці кіраўніцтва часці і сваіх бацькоў школьнікі абяцалі служыць радзіме, народу, інтарэсам клуба і добрасумленна ставіцца да вучобы. Завяршылася мерапрыемства святочным канцэртам. Михаил Синицын, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель». Прэзентацыя кнігі «Наш прэзідэнт» працягвае шэсці па рэгіёнах. Унікальнае выданне прадставілі ў Рагачове. Жыхары райцэнтра змаглі асабіста пагутарыць з яго аўтарамі. Як ішла праца над кнігай пра шлях нацыянальнага лідара? Далей у сюжэце. Над стварэннем кнігі «Наш прэзідэнт» працаваў калектыў з 4 аўтараў. Гэта Александр Радзькоў, Александр Карлюкевіч, Наталья Эйсмонт і Владзімір Пярцоў. Выданне ахоплівае розныя этапы жыцця кіраўніка дзяржавы, пачынаючы са школьных і студэнцкіх гадоў. Аўтары ўпэўненыя, каб стаць лідарам такога маштабу, неабходны асаблівы ўнутраны стрыжань. Школьные годы и студенческие годы, я работал на предприятии, служба в армии, как это все обогащало, как это развивало, как его заставляло это думать, размышлять над тем, как лучше обустроить жизнь и свою, и людей, и своей семьи, и своего белорусского сообщества. Вот это мы провели. И, как оказалось, людям это интересно. Асаблівая каштоўнасць кнігі ў тым, што яна створана людзьмі, якія доўгі час працавалі і працягваюць працаваць побач з кіраўніком дзяржавы. Гэта надае кнізе статус эксклюзіўнага дакумента. 3,5 гады працы над выданнем дазволілі сабраць унікальныя матэрыялы, якія раскрываюць характар беларускага лідара. Первый тираж книги вышел в количестве 5000 экземпляров, потом было отпечатано еще 10 000 экземпляров. Сегодня уже все меньше и меньше книги на полках книжных магазинов. И мы сейчас заканчиваем работу над английским вариантом книги «Наш президент», а в Китае в это время завершается работа над китайским вариантом книги «Наш президент». Сустрэча з чытачамі прайшла ў фармаце адкрытага дыялогу. Людзі прызнаюцца, такая магчымасць даведацца пра жыццё першай асобы краіны выклікала вялікую цікавасць. Гэта дапамагае лепш зразумець сучасныя дасягненні Беларусі праз прызму жыццёвага шляху яе кіраўніка. Мы обсуждаем, что те ключевые моменты, которые внесены, которые записаны в странице этой книги, наверное, нас вдохновляют на то, что время конкретных дел, и сегодня мы продолжаем эту добрую традицию. Я уверен, после прочтения книги, что современные технологии, которыми сейчас пользуется наше подрастающее поколение, это социальные сети, это различные быстрые данные, которые они получают из сети интернет, это такие ежесекундные, ежеминутные. А вот фундаментальные знания мы действительно получаем из таких уникальных продуктов. Это книга «История нашей Беларуси». Вы знаете, когда поступает новая литература, это всегда праздник. А когда поступает литература документальная, историческая, литература о личности, это праздник вдвойне. У завяршэнні прэзентацыі аўтограф-сесія. Удзельнікі сустрэчы змаглі атрымаць памятны подпіс ад аўтараў. Вікторыя Шахварастава, Вераніка Варашыліна, Александр Швыдакоў, телерадыёкампанія «Гомель». На варце гістарычнай памяці Гомельскі абласны музей ваеннай славы адзначае 20-годдзя. Гэта важны цэнтр захавання ведаў пра подзвігі нашых суайчыннікаў і кропка прыцягнення турыстаў, тых, хто цікавіцца зброяй, рыштункам і ваеннай тэхнікай розных эпох. Працяг тэмы ў наступным сюжэце.
Ад легендарнага кулямёта ПКШ да рэактыўнага штурмавіка. Гомельскі музей ваеннай славы захоўвае унікальныя экспанаты і памяць пра падзеі ваеннай гісторыі Гомельшчыны са старажытных часоў да нашых дзён. Заканамерна вялікая частка прысвечана перыяду Вялікай Айчыннай вайны. Храналагічна ёй папярэднічаюць Першая сусветная, Кастрычніцкая рэвалюцыя і ліхалецце грамадзянскай вайны. Іх увасабленне ў рэчах, востраканцовы каскі салдат Германіі, агітацыйныя плакаты царскай Расіі, амуніцыя і першыя ўзнагароды рабочей селянской Червоной армии. Вы здесь можете видеть наше сотрудничество с погранкомитетом Республики Беларусь, которые нам передали экипировку пограничника. Вы ее тут можете видеть на манекене. Передали нагрудные знаки, передали шевроны, которые применяются в Республике Беларусь, ну а также пограничный катер. Довольно-таки любопытный. Начинал он службу еще в Советском Союзе, потом в Российской Федерации, а потом уже у нас на южных рубежах нашей республики. Гісторыя абласнога музея ваеннай славы распачалася са стварэння адкрытай пляцоўкі ў 2004 годзе. Яшчэ праз 2 гады адбылося афіцыйнае адкрыццё музейнага комплексу. За гэты перыяд плошчы павялічыліся. Усяго ў складзе музея 3 аб'екты. Музей крыміналістыкі, адкрытая выстава ваеннай тэхнікі і партызанская крынічка. Сумарна за год аб'екты наведваюць больш за 150 тысяч чалавек. Обернувшись назад, понимаешь, что в это 20-летие вложено огромное усилие, огромный труд именно сотрудников музея, которые здесь работают, которые, конечно же, работали. И благодаря ихнему ежедневному труду и небезразличию к своему делу мы добивались огромных высот. Ну и в дальнейшем мы планку понижать не собираемся, только развиваться. Конечно же, хотелось большего количества площадей, расширения экспозиции, обновления экспозиции, поступления новых экспонатов. Ну и большое, конечно, желание, чтобы поток посетителей никогда не заканчивался, а только увеличился. У гонар святкавання юбілею урачыстыя мерапрыемствы і святочны канцэрт. 20 лет – это срок, который, с одной стороны, кажется, может быть, и еще недостаточно значительным, но, тем не менее, за эти 2 десятилетия музей смог себя очень ярко проявить в, наверное, всех направлениях той деятельности, которую может реализовать учреждение музейного типа. Он прекрасно представляет ту часть нашей истории, наверное, важнейшую часть нашей истории, которая ковалась и благодаря которой наш народ сейчас, в общем-то, живет в мирном государстве. Сёння у эпоху глобальных перамен Гомельскі абласны музей ваеннай славы цвёрда стаіць на варце гістарычнай праўды. Ён супрацьстаіць фальсіфікацыі мінулага. Галоўнай аўдыторыяй застаецца менавіта маладое пакаленне, ад свядомасці якіх і залежыць наша будучыня. Владислава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Рускай мове дай разгрузку, размаўляй па-беларуску. Сёння ў свеце адзначаецца Дзень роднай мовы. Свята было заснавана рашэннем 30-й сесіі Генеральнай канферэнцыі ЮНЕСКО і адзначаецца з 2000 года. Беларускамоўныя мерапрыемствы праводзяцца ў бібліятэках, музеях і ў навучальных установах. Ганна Кусташова наведалася ў адну з іх. Наколькі глыбокае твоё каханне, можа, як нашае доўгае возера, ці каласоў прыгожае збіранне. 14-гадовая вучаніца гімназіі нумар 36 горада Гомеля імя Мележа Софія Сібіракова на беларускай мове размаўляе кожны дзень. Дзяўчына актыўна ўдзельнічае ў алімпіядах і ў будучыні плануе звязаць сваё жыццё з выкладаннем беларускай мовы. У мяне каля 7 вершаў на беларускай мове. Увогуле у мяне каля 100 вершаў. Мне вельмі падабаецца беларуская мова, яна вельмі мілагучная. Як казалі самі ЮНЕСКО, яна ідзе мілагучная пасля італьянскай, але я спадзяюся, што для мяне больш мілагучная сама беларуская. Урокі да дня роднай мовы ў беларускіх школах з кожным годам выкарыстоўваюць усё больш інтэрактыву. Напрыклад, вучням прапануюць адгадаць загадкі і працягнуць беларускія вершы. Дарэчы, навучэнцаў 36-й гімназіі такія заданні не выклікаюць складанасцяў. Тут хімію, матэматыку, фізіку ды іншыя прадметы вывучаюць на беларускай мове. На сённяшні дзень мы адзіная ў нашым горадзе гімназія, дзе ёсць беларускамоўныя класы, і бацькі аддаюць дзяцей у беларускамоўны клас, што ўжо много, і такія класы у нас ёсць ужо до 8-га класа ёсць, і дзеці вывучаюць і матэматыку на беларускай мове, хімію і біялогію на беларускай мове. Пагэтаму мы, наверное, ганарымся тым, што гімназія, дзеці ў гімназіі чуюць беларускую мову не толькі на уроках беларускай мовы.
Усяго гімназія 45 класаў і больш за 1000 навучэнцаў, якія ведаюць сваю мову і любяць яе. А для самых маленькіх напярэдадні свята невялікі урок правялі старшакласнікі. Разыначкай дня стала караоке, песні на мове, свае, родныя, ды яшчэ і разам з сябрамі. У свеце налічваецца больш за 6000 моваў. Беларуская мова экспертамі прызнана адной з самых мілагучных. І гэта яшчэ адна нагода для гонару і захавання роднага слова як скарбу нацыі. Ганна Кустачова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель». Самы вялікі блін, вогненнае шоу і тварожны батл. Гомельшчына яскрава і весела праважае зіму. У абласным цэнтры асноўнай лакацыі масленічных гулянняў стала набярэжная ракі Сош. Выставы-продажы, народныя мастацкія промыслы і масленічныя абрады. Заняткі па інтарэсах знайшлі як дарослыя, так і дзеці. Ну і куды ж на масленіцу без бліноў і традыцыйных беларускіх страў. Святочныя прысмакі паспрабавала Таццяна Піменёнкава. Хоць на календары яшчэ зіма, прадчуванне вясны лунае ў паветры. Масленічныя гулянні, феерверк народных традыцый сёння ў кожным кутку рэгіёна. Хтосьці аддаецца рытму танца, хтосьці адчувае свой поспех у барацьбе за прыз. Самыя шчырыя эмоцыі ў маленькіх беларусаў. Шырокая масленіца сабрала тысячы гамельчан, пацвярджаючы спакон веку, ніхто не мог усядзець дома ў гэты дзень. Песні, гульні, пачастункі на любы густ вясну сустракалі з асаблівым настроем. Призы выиграла. Рада? Да, очень сильно. И, конечно, я всегда очень рада, если поучаствовать в праздниках всяких. Веселье такое нужно. Удалось практически везде поучаствовать. Дети рады. Все хорошо. Спасибо. А што робіць масленіцу па-сапраўднаму шырокай? Вядома, пачастункі. На набярэжнай сёння сапраўдны эпіцэнтр бліннага жыцця. Больш за 10 кропак прапануюць паспрабаваць залацісты цуд, і выбар проста здзіўляе. Тут і дары прыроды, і класічныя густы, і нешта зусім новае. Паспытаць бліны сёння не толькі можна, але і патрэбна. У гэтым ёсць свае павер'і. Здаўна людзі верылі, што колькі бліноў паспытаеш у масленічны тыдзень, столькі і здароўя будзе. Але калі вы думаеце, што масленіца – гэта толькі пачастункі і карагоды, то вы памыляецеся. Гэта яшчэ і дух суперніцтва. І вось перад намі выпрабаванне, якое не для слабых. Драўляны слуп, вяршыня якога вабіць прызам і славай. Многія спрабавалі, але толькі змаглі. Далёка не ўсе. Пакарылася масленічная вяршыня Віталію Стахіевічу. Не готовился, просто с семьей пошел, гулял, решил. Говорю, пойду попробую, и все. Ну вы спортсмен, наверное. Да не так для себя, легкая физкультура и все. Легкая физкультура, что вы так быстро вот за призом. Довольны вообще? С сапогами? Нет. Ну, а бы что, если честно. Могли бы и получше. А что хотели? Ну, не знаю, поросенка, теленка. Традыцыі праводзіць зіму і сустракаць вясну смачна каранямі сыходзяць на тысячы гадоў таму. Нашы продкі верылі, што ў кожнага дня масленічнага тыдня сваё прызначэнне. З панядзелка па сераду прынята займацца хатнімі справамі. З чацвярга па нядзелю адвесці час гульням і забавам. З гэтым гамельчане справіліся на выдатна. Для нас масленица – это окончание зимы, это наступление весны, вот, это праздник. Семейный праздник, возможность повеселиться. В этом году столько снега, поэтому все прям с нетерпением ждем весну. А вот организовано прекрасное тут вообще развлечение. Ходим, радуемся, веселимся. Маленькие дети, они хотят развлечений, хотят чего-то поактивнее. Конечно, спорт помогает в этом плане создать праздничную атмосферу. Но еще погода прекрасная сегодня, такое весеннее настроение. Все, наверное, устали от зимы, хотя она прекрасная, радостная, но хотелось бы весну побыстрее. Масленічны тыдзень завяршаецца даравальнай нядзеляй. У гэты дзень па традыцыі праваслаўныя хрысціяне просяць адзін у аднаго прабачэння, каб прыступіць да посту з добрай душой і чыстым сэрцам. На словы «прабач мяне» адказваюць «Бог даруе». Гэты старадаўні звычай склаўся яшчэ ў першае стагоддзе хрысціянства, а ўжо з панядзелка пачынаецца 40-дзённы пост, час малітвы пакаяння і роздумаў. Таццяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».
З 23 по 27 лютага у Гомелі пройдуць мерапрыемствы, прысвечаныя Сусветнаму дню грамадзянскай абароны, які адзначаецца 1 сакавіка. Яны накіраваныя на фарміраванне культуры бяспекі жыццядзейнасці. Асноўная задача – павысіць гатоўнасць органаў кіравання і сіл грамадзянскай абароны да дзеянняў па прызначэнні. У прыватнасці будуць адпрацоўвацца правілы паводзінаў ва ўмовах надзвычайных сітуацый. Адбудзецца трэніроўка рэагавання па сігналах грамадзянскай абароны. Запланавана таксама праверка ведаў, ацэнка навыкаў і ўменняў выкарыстання аварыйна-выратавальнага абсталявання. Асобны блок – работа з насельніцтвам. Гэта у прыватнасці інфармаванне пра дзеянні ў выпадку надзвычайных сітуацый. Спецыялісты раскажуць пра спосабы і сродкі абароны. Жыхароў горада навучаць навыкам аказання першай дапамогі і адпрацуюць дзеянні па сігнале «Увага ўсім». І да іншых тэм. Калі тэхніка прадухіляе крадзеж. З усталяваннем электронных лічыльнікаў электраэнергіі абаненты сталі больш спраўна плаціць за спажыты энергапрадукт. Безулічнае выкарыстанне ў параўнанні з перыядам 20гадовай даўніны скарацілася на 90%. Міжраённыя аддзяленні энергазбыту штодзень кантралююць сітуацыю на аб'ектах. Супрацьдзейнічаюць энергакрадзежу і спецыяльныя рэйдавыя брыгады. Ірына Драбышэўская назірала, як у галіне дапамагаюць абараняць закон і парадак. Смотрим правильное же подключение схемы. Ток по каждым 3 фазам, же напряжение, мощность. Все соответствует. Профессионалам тут все ясно. Кто понял, тот понял. Но часто устройством энергосистем интересуются и хакеры, любители бесплатных услуг. Еще 20 лет назад электроэнергетическое воровство многим сходило с рук. Хитрые пользователи шли на разные уловки, чтобы искажать данные счетчиков потребляемой электроэнергии. Цель неблагородная – потреблять и не платить. Сейчас за этим следит техника. Мы находимся в трансформаторной подстанции. Значит, здесь вот стоят учеты коммунально-бытового сектора. Вот мы их сейчас будем проверять на погрешность. В арсенале рейдовой бригады всегда с собой несколько видов оборудования. Измерительные штанги, к примеру, работают на высоте. Устройство помогает контролировать потребительский участок. Это один из методов контроля на воздушной линии. Замеряем ток, потребляемый или участком линии, либо конкретным домом, выявлять, кто там что придумал, в общем. Как результаты? Порядочные улицы? Здесь, в принципе, да, тут такие все граждане неплохие, хорошие, порядочные. Речский межрайонный энергосбыт обслуживает более 84 тысяч промышленных и бытовых абонентов. Сейчас мы в самом сердце организации. Группа по работе с энергопотребителями – маленькая, но значимая часть большого механизма энергосбыта. Мы следим за электроустановкой абонента, контролируем потребление. То есть контролируем работу коммерческого учета, контролируем, насколько абонент непосредственно соблюдает условия договора электроснабжения, насколько он правильно снимает показания, как предоставляет расход. И основная задача – это выявление безучетного потребления. Это потребление, которое не учитывается коммерческим счетчиком. Иначе говоря, воровство. Это нарушение непосредственно фиксируется в документе. Первым делом повлияла на порядочность плательщиков модернизация учетно-контрольных систем. Вместо старых индукционных установили электронные счетчики. В результате безучетное потребление сократилось на 90%. Счетчики электронные, они гораздо более функциональные, могут очень много параметров фиксируют, и их гораздо сложнее обмануть. В том числе они передают все данные на центральный сервер. Если какая-то неисправность, он уже это фиксирует, и мы это можем увидеть. Современные технологии позволяют поймать сразу 2 зайцев, уследить и за качеством услуг, и за их оплатой. Автоматизированная контрольно-учетная система помогает точно видеть расход электроэнергии, контролировать оплату, исключать факты хищения, управлять тарифами. Причем все это делается на расстоянии, не отходя от компьютера. Но главное, такие технические меры повлияли и на сознательность абонентов. Эксперимент доказал, платить за услуги стали добросовестнее. Ірина Драбышэўская, Александр Шведаков, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.